Рыгор Барадулін. Слаўлю чысты абрус. Слаўлю чысты абрус, толькі што пакачаны качалкай, каляны, калі яго маці ў нядзелю раніцай засцілае на стол шырокі. Нетаропка рагі распраўляе па парадку ўсе 4. Потым махры разблытвае, і яны, і льняныя, мяккія, чапляюцца за шурпатыя пальцы. Нарэшце пачэснае месца зямным і надзённым Богам займае жытнёвы бохан. І абрус, як кляновы ліст з пражылкамі складак, бо качаўся ў 4 столкі, настольнікам робіцца